Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Інстытут палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» правёў даследаванне пад назвай «Новыя магчымасці і старыя абмежаванні», у якім вывучыў супрацоўніцтва недзяржаўных арганізацый і дзяржаўных структур. Пра тое, да якіх высноў прыйшлі, што даведаліся новага, што можа быць старое ізноўку ўсплыло, мы зараз і пагаворым з дырэктарам Інстытута «Палітычная сфера» Андрэем Казакевічам. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добрый дзень. Навошта было праводзіць гэта даследаванне? Ну, ёсць такая сур'ёзная практычная місія гэтага даследавання, таму што апошнія гады мы бачым істотныя змены, ну, прынамсі пэўныя змены, да, скажем так, у супрацоўніцтве паміж дзяржавай і недзяржаўнымі структурамі. Гэта такія змены ўжываюць нейкую гісторыю, пэўны досвед, і гэты досвед патрабуе свайго нейкага асэнсавання, ацэнкі і больш дакладнага разумення, прежде за ўсё, конечно, прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці, таго, што ўсё-такі можна рабіць, што да гэтага часу нельга рабіць, а таксама як павысіць эфектыўнасць свайго ўзаемадзеяння з дзяржаўнымі структурамі. Ну, давайте, может быть, высноваў. Вот вы спрабавалі высветліць, якія дзяржаўныя установы, там, міністэрствы, ведомствы, іншыя структуры адкрытыя для супрацы, а якія закрытыя? І хто на першым месцы і ў тым, і ў другім рэйтынгу? Ну, по нашим дадзеным, прынамсі, на першым месцы аказаўся МЗС, Міністэрства замежных спраў, да, якое дастаткова актыўна і адкрыта атрымліваецца, да, супрацоўнічае з шырокім спектрам грамадскіх арганізацый. А на апошнім месцы, як не странно, можа і не странно, Міністэрства адукацыі, якое аказалася вельмі закрытым, ну, па нейкім ці ўнутраным прычынам, ці, можа быць, там, палітычным, але так ці інакш, гэта вельмі часта ўзгадвалася многімі прадстаўнікамі грамадзянскіх супольнасцей. А навошта ўвогуле дзяржаўным структурам супрацоўнічаць, узаемадзейнічаць з недзяржаўнымі арганізацыямі? Вот якая ад гэтага ім карысць? Ну, залежыць, конечно, ад органа, ад узроўню гэтай структуры. Для часткі дзяржаўных органаў такое супрацоўніцтва важна проста для ўласнага іміджа, каб проста прадэманстраваць, напрыклад, для заходніх партнёраў, што вядзецца такая праца, і беларуская дзяржава становіцца ўсё больш і больш адкрытаю. Для іншых важным з'яўляецца прыцягненне фінансавых сродкаў, ці прынамсі спроба такого прыцягнення, што таксама зараз важна, асабліва ўлічваючы, ну, не зусім такую простую эканамічную сітуацыю. Частка разглядае недзяржаўнай структуры як все-таки той патэнцыял, які можа дазваляць рэалізоўваць свае непасрэдныя функцыі лепш. Ну, напрыклад, можна скінуць частку сваіх нейкіх абавязкаў на грамадзянскія арганізацыі. Ну і шмат іншага, ну, але, напэўна, гэтыя тры з'яўляюцца асноўнымі матывамі. Я так разумею, что для того, ну вот у нашей системе белорусской рэчаіснасці, для того, каб дзяржаўныя структуры супрацоўнічалі з недзяржаўнымі арганізацыямі, яны павінны атрымаць нейкі там дазвол, ці не дазвол, ці там атмашку. Як у нас это вот? Это сапраўды ёсць, ці вот по вашаму досведу сам там чыноўнік, міністр, ці яшчэ хто-нибудь там, мэр якога-нибудь там, ці яшчэ хто сам вызначае, будзе ён ці не будзе супрацоўнічаць? Ну, напэўна, шмат што залежыць ад таго, што маецца на ўвазе пад супрацоўніцтвам. Калі гэта звычайны удзел у канферэнцыі ці нейкай дыскусіі, магчыма, ён і сам можа гэта вырашыць. Хаця і то, я думаю, што ўсё адно ўзгадняе гэтае пытанне з людзьмі, якія стаяць над ім. Але, конечно, калі мы кажам пра сапраўднае супрацоўніцтва, гэта значыць рэалізацыю нейкіх праектаў,
уключэнне ў план сваіх мерапрыемстваў, узаемадзеяння з недзяржаўнымі структурамі, магчыма, сумесная арганізацыя нейкіх святаў, імпрэзаў і так далей. Усё гэта, конечно, абавязковым парадку мусіць узгадняцца. Ну, прынамсі, па тым звесткам, які мы маем ад людзей, які маюць досвед такого супрацоўніцтва дзяржаўным структурам. Мы можем привести прыклады, каб людям показать, что мы маем на увазе под супрацоўніцтвам. Вот якія проекты можно было бы, вот, скажем так, гісторыя поспеху супрацоўніцтва недзяржаўнай і дзяржаўнай структуры? Ну, шмат таких проектаў, хаця трэба сказаць, што большасць з іх мае хутчэй лакальны характар, не агульнанацыянальны. Ну, напрыклад, у галіне аховы навакольнага асяроддзя рэалізоўвалася шэраг праектаў паміж арганізацыямі грамадзянскай супольнасці і міністэрствам аховы навакольнага асяроддзя, там па ахове балотаў, па ахове падтрымання біялагічнай разнастайнасці. Таксама рэалізуюцца праекты ў сацыяльнай сферы, звязаныя, напрыклад, з уразлівымі групамі. Там таксама актыўна адбываецца такое супрацоўніцтва. Ну, сярод такіх іншых фарматаў, то есть не сацыяльных, не звязаных з экалогіяй, напэўна, можна лічыць супрацоўніцтва паміж часткай фінтэнкамі і міністэрства эканомікі. Ну, такі найбольш гучны фармат – гэта кастрычніцкі форум, але ёсць і іншыя варыянты. Ну, мінскі дыялог таксама можна аднесці да гэтага шэрагу. Ну, але, конечно, гэта ўсё хутчэй такія падзеі, да? Вот калі мы кажам пра сур'ёзнае такое інфраструктурнае супрацоўніцтва, то ў асноўным гэта сфера сацыяльная, гэта экалогія і гэта мясцовыя праекты. Ну, там часам дарогу нейкую пабудаваць альбо палепшыць environment, да, то есть нейкую інфраструктуру невялікага населенага пункту, там вёскі ці горада. Там, напэўна, адбываюцца найбольш істотныя рэчы. Вот недзяржаўная арганізацыя, інстытут палітычная сфера планаваў правесці кангрэс беларусістаў. Даследчыкаў Беларусі. З кім не атрымалася дамовіцца, знайсці контакт, паразумецца? Я не могу сказаць, што не атрымалася дамовіцца, як і было абвешчана ў нашым афіцыйным прэс-рэлізе, хоць яшчэ проста не хапіла часу. Все-таки для того, каб наладзіць такі нестандартны, скажем, для наших акадэмічных установаў фармат супрацоўніцтва, недзяржаўная структура, тут універсітэт, ці, скажем, акадэмія навук. Все-таки гэта патрабуе значна большых узгадненняў, значна большага часу, каб вялікая гэты ланцуг, ён проста у выніку прыйшоў да нейкай кансалідаванай пазіцыі. Але тут я хутчэй звязываю менавіта з гэтым. Проста нестандартны фармат, трэба шмат нейкіх узгадненняў, пэўныя людзі на месцах мусяць браць крыху больш адказнасці за ўсё гэта, а яны хочуць мінімізаваць рызыкі, там і звяртаюцца зноў ж да свайго кіраўніцтва. Ўсё гэта і не дазволіла яго правесці у гэтым годзе. Спадзяёмся, што наступным ці праз наступным все-таки атрымаецца. І ўсё ж такі, ці прыйшлі вы да разумення, чаму адныя міністэрствы ці дзяржаўныя структуры больш адкрытыя, а другія больш закрытыя? Ці можа гэта залежыць ад чалавека, ад чыноўніка, ці гэта залежыць ад таго, хто да яго прыйшоў з прапановай, якім чынам да яго прыйшоў, як падалі праект? Ну, я думаю, што два асноўных фактара. Першае – гэта матывацыя. То есть розныя інстытуцыі, яны па-рознаму матываваны. Скажем, МЗС, ён вельмі моцна матываваны ў такім, вельмі моцна, можа, неправільна фармулёўка, але дастаткова матываваны ў такім супрацоўніцтве, таму што гэта дазваляе паляпшаць імідж Беларусі знешне, а гэта ёсць частка функцыі ў нашай сістэме, прынамсі, Міністэрства замежных спраў. А Міністэрства аховы навакольнага асяроддзя таксама традыцыйна вельмі адкрыта да супрацоўніцтва, таму што яны могуць рэальна рэалізоўваць вялікія праекты, якія, вялікія, прынамсі, па іхнім маштабам, і рэалізоўваць, зноў жа, важныя такія справы, якія вакол якіх ёсць кансэнсус, няма ніякіх палітычных дыскусій пра ахову навакольнага асяроддзя.
Там, дзе больш палітычных рызыкаў, там, дзе, скажем, органы яны менш матываваны супрацоўнічаць, там і супрацоўніцтва ідзе горш. Ну, это першы фактор. Другі фактор, гэта, конечно, кадры, я б не сказал, просто адні асобы, да, просто ну, нават кадравы патэнцыял міністэрства вельмі розны. Калі, можна сказаць, так, субкультура, да, іхняя бывае вельмі розная. В адных міністэрствах яна больш адкрытая, яны ўжо, в прынцыпе, успрымаюць камунікацыю з дзяржаўнымі структурамі як некую натуральную для реализации их интересов, а у іншых відавочна, что вот доминуе такая линия на закрытость. Але ўсё ж таки, вот мы кажам про недзяржаўныя арганізацыі, але ёсць розныя недзяржаўныя арганізацыі. Вось ёсць, напрыклад, недзяржаўная арганізацыя Інстытут палітычная сфера, а ёсць недзяржаўная арганізацыя БРСМ. Вот так. Можна параўноўваць і ўвогуле сюды неяк казаць і гэта недзяржаўная арганізацыя, якая можа супрацоўнічаць з нейкай дзяржструктурай. Не, ну казаць-то можна, но все ведаюць тыя, хто знаходзіцца ў гэтым поле, так? І тым больш гэта ведаюць дзяржаўныя службоўцы, існуюць такія вот дзяржаўныя, недзяржаўныя арганізацыі, якія фактычна з'яўляюцца часткай дзяржаўнай сістэмы і атрымоўваюць, ну, напрыклад, як БРСМ, бюджэтнае фінансаванне наўпрост. І, конечно, супрацоўніцтва з імі, это ёсць частка дзяржаўнай палітыкі, той тычыцца, напрыклад, афіцыйных прафсаюзаў, Беларусі і гэтак далей. Супрацоўніцтва з, ну, вот, неуключанымі, да, вось у гэты пул недзяржаўнымі арганізацыямі адбываюцца, конечно, па зусім іншым правілам, па іншым матывам. Што это за правілы? Ну, як я ўжо сказаў, што супрацоўніцтва з БРСМ, напрыклад, да, можа быць часткай дзяржаўных праграмаў. Это может быть часткой дзяржаўных рашэнняў на розным узроўні. Некай ступені дзяржаўнай структуры, ну, кажем, выканкамы абавязаны ўключаць у свае планы некую актыўнасць з моладдзю і абавязкова туды ўключыць у БРСМ. То есть, ну, БРСМ у пэўнай ступені выконвае функцыі такого органа дзяржаўнага кіравання. Ну, умоўна, да, натуральна, што з рознымі нюансамі. А калі мы кажам пра супрацу з недзяржаўнымі структурамі, то гэта все-таки супрацоўніцтва не са сваімі, да, вот это вот разна ёсць адрозненне вот у сістэме, да, вот яны вельмі добра пазнаюць, хто свае, хто не свае, а гэта як бы не свае, таму гэта дадатковыя палітычныя рызыкі, дадатковыя мусіць быць узгадненні, дадатковыя матывы, то есть уже гэтая арганізацыя мусіць нешта прапаноўваць для гэтага супрацоўніцтва. Таму, конечно... А калі ў мяне, там, скажем, сябра, намеснік міністра ці кіраўнік нейкага аддзела, і я па-сяброўску вас да яго прывяду, будзе это месць нейкі? Ну, конечно, гэта спрашчае супрацоўніцтва, але шмат будзе залежаць ад таго, з якой прапановай. Конечно, на нейкім узроўні, ну, як я сказаў, напрыклад, арганізаваць канферэнцыю, там, да, ці круглы стол. Можа быць, гэта цалкам вырашае праблему прыватныя стасункі. Калі мы кажам пра сур'ёзныя праекты, альбо, скажем, нейкія падзеі, якія вот маюць тое, што я называю палітычнымі рызыкамі, то тут персанальныя стасункі не ўсё вырашаюць. Ну і на заканчэнне, ўсё ж таки можна сказаць, што дзяржаўныя органы апошнім часам сталі больш адкрытыя і недзяржаўным арганізацыям трэба больш актыўна са сваімі прапановамі грукацца ў іх дзверы. Ну, по нашим дадзеным так, гэта практычна ўсе, хто былі апытаны ў выніку даследавання, падкрэслілі, што сітуацыя змянілася. І на другое пытанне таксама так, трэба спрабаваць, і мы да канца не можам ведаць, што атрымаецца, што не атрымаецца, але спрабаваць натуральна варта. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў сёння Андрэй Казакевіч, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера». У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце Еўрарадыё.